Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Трэба толькі пачаць размаўляць з усмешкай, з пяшчотай на вуснах, і іншым таксама захочацца. Галоўнае не саромецца недасканалай гаворкі. Так кажам мы тым, хто робіць першыя крокі на шляху вывучэння мовы. Але сённяшніх нашых гульцоў па водгуках можна лічыць знаўцамі, бо яны, па-першае, вывучаюць мову ў школе, а па-другое, ёю цікавяцца. Сёння у якасці мовазнаўцаў спрабуюць сябе вучні старэйшых класаў. Калі ласка, капітаны. Кацярына, вам слова. Добрый день, меня зовут Кацярына. Сёння разам за мной будуць гуляць Анастасія і Мікіта. Мы з'яўляемся вучнямі Рэчыцкага раённага ліцэю хіміка-біялагічнага напрамку. Мы неабыякава ставімся да беларускай мовы, таму сёння мы прыехалі да вас. Дзякуй вам вялікі. Скажыце, калі ласка, Кацярына, Мікіта і Настя, яны ў якіх класах вучацца? І вы, вучаніца якога класа? Мы вучымся ў 10 класе. Дзякуй вам вялікі. Ну што ж, слова Анастасии, капитану другой команды. Добрый день, меня зовут Анастасия. Мы приехали из города Буда-Кошелёва, средняя школа номер 1. За мной сегодня гуляют Илья и Юля. Настя, а скажите, колькі слоў про город Буда-Кошелёва? Колькі ў ім насельніцтва? И колькі школ? Насельніцтва у городе Буда-Кошелёва 8500 человек. А школ колькі? 3. 3 школы. Дзякуй вам вялікі. Я спадзяюся, вы беларускую мову паважаеце і ёю цікавіцеся. Настя, скажите, а як же ваша команда называется? Наша команда называется «Полымя». Я жадаю поспехаў і перамогі і адной камандзе, якая завецца «Полымя», і другой камандзе, якая завецца «Хімікі». Шановныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Моя мова не знае змярканняў. Ад маленства да старасці лет буду песціць яе, як каханне, разглядаць, як чароўны букет. Ларыса Геніюш. Прывітанне шаноўным гульцам у нашай студыі. Вітаю паважаных тэлегледачоў, усіх прыхільнікаў роднага слова. Жадаю прыемных хвілін, зычу добрага настрою, гонару за свае веды. Перадачы, поспеху ўдачы. Хай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Дзякуй вялікі, Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Я нагадваю, што ў першым конкурсе націскаць на кнопку можа толькі капітан. Такім чынам прыгадваем першы слайд. Ваша каманда ўжо падрыхтавалася даваць адказ? Я лічу, што так. І мы бачым на данным слайдзе кажака. Памылілася усяго ў адным гуку. Настя, ці ёсць адказ у каманды «Полымя»? Так, ваш варыянт. да. Калі ласка. Наш варыянт – гэта кажан. І гэта правільны адказ, і першыя 2 балы у скарбонку каманды «Полымя». Наступны слайд. І зноў націснула кнопку капітан каманды «Хімікі». Ну, хто будзе адказваць? Хто будзе адказваць, Кацярына? Адказваць будзе Настя. Наша команда лічыць, што гэта слово «моладзь». І гэта правільны адказ. Абмяняліся баламі каманды. Наступны слайд. І
І першай зноў націснула Кацярына. Адказваць будзе Мікіта. Мы лічым, што это ветрак. 2 балы, дзякуй, 2 балы камандзе хімікі. Наступны слайд. Зноў хімікі націснулі, 5 секунд, толькі 5 секунд у іх ёсць. Не знайшлі адказу. Настя, а у вас, у каманды Полымя, ёсць варыянт, што ж гэта за такое? Гэта не ногі. Незнаёмае слово, напэўна, так? Я вам падкажу. Гэта панчохі. Па-руску чулкі, па-беларуску панчохі. Наступны слайд. І зноў каманда хімікі. Наша каманда лічыць, што гэта слова ветрыць. І гэта правільны адказ. Малайчына, ну што ж, апошні слайд. Націснула кнопку ўрэшце каманда Полымя. Настя, ці ёсць адказ? Як гэта можна назваць адным словам? Нема адказу у Буда Кашалёва? Так, а ці ёсць адказ у ліцэістаў? Так, у нас ёсць адказ, і адказваць будзе Мікіта. Мы лічым, што гэта насенне. І гэта правільны адказ. Вы маеце рацыю, малайчына. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 8 і 2. Але гэта толькі пачатак. Ну а цяпер мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Рабіць гэта яны будуць паасобку. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Настя і Ілля. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнне і сказ. Першае слово для вас. Спасобный. Калі ласка. Я лічу, што гэта слова здольны. І гэта правільны адказ. Малайчына. Наступнае словазлучэнне. Длительный отпуск. І зноў Настя націснула, слухаю. Я лічу, што гэта доўгі отпуск. Вы пачулі гук неправільнага адказу, Настя, не сумуйце, у вас усё добра атрымліваецца. Давайте спытаем у Іллі. Я лічу, што гэта доўгі адпачынак. Ілля ўзрадаваны, бо ён пачуў гук правільнага адказу. 2 балы ён паклаў у скарбонку каманды Полымя. Ну што ж, для вас, Настя і Ілля, сказ для перакладу. Жаль, но я должен вас побеспокоить. Хто ж націсне першым на кнопку? Так, і ўсё ж Анастасія. На жаль, я павінен вас патурбаваць. І гэта правільны адказ. Можна было яшчэ сказаць «шкада, я мушу вас патурбаваць». Ну што ж, гульня для капітанаў, для Насці і Каці. Першае слово «сильный». Калі ласка. Моцны. Бездакорна, малайчына. Наступнае словазлучэнне. Дзецкі паступак. Калі ласка. Дзіцячы паступак. Дзіцячы пераклала правільна, а вось слова «паступак» яно засталося на рускай мове. Калі ласка, Катя, ёсць у вас варыянт? Так, я лічу, што гэта дзіцячы ўчынак. І гэта правільны адказ. Вашы 2 балы. Сказ. Пусть он простит меня. Калі ласка. Хай ён прабачыць мяне. Ёсць невялікая памылка. Давайте спытаем, як гэтую памылку выправіць. Няхай ён даруе мне. Гэта правільны адказ. Настя, вы сказалі, няхай ён прабачыць мяне. Памылка была ў тым, што вы слова «я» паставілі не ў тым склоне. Няхай ён прабачыць мне, кажуць па-беларуску. Зразумела? Ну што ж, гульня для Мікіты і для Юлі. Першае слово «красивый». Юля была першая. Прыгожа. Бездакорна, малайчына. 2 балы ў скарбонку каманды Полымя. Достигнуть успеха.
Зноў наша Юля, прыгажуня, калі ласка. Досягнуць поспехаў. Бездакорна, малайчына яшчэ 2 балы прынесла ў сваю каманду. Извините, что заставил вас ожидать. Зноў, Юлечка, калі ласка. Прабачце, што заставіў вас чакаць. На жаль. Ну што ж, паслухаем Мікіту. Я лічу, што гэта прабачце, што прымусіў вас пачакаць. Гэта правільны адказ. 2 балы ў скарбонку каманды хімікі прынёс Мікіта. Дзякуй вам вялікі. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шаноўныя гульцы, пачувайце сябе смялей. Гэта ж толькі гульня. Пакуль у вас усё добра атрымліваецца. Не забывайцеся, калі ласка, на сінонімы. Напрыклад, да слова «сільны» у розных сітуацыях можна дастасаваць такія назвы, як моцны, дужы, здаровы, магутны, крэпкі і шмат яшчэ. Побач са словам «прабачце» ужываецца сакавітае «даруйце». А даруе беларус ці прабачае не каго, як у рускай мове, а каму? Маме, тату, сябру, родным і блізкім. Жадаю поспеху ў наступных конкурсах. Як заўсёды, дзякуем вам, Святаслаў, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 20-8. Пакуль на карысць каманды хімікі. Ну а наперадзе ў нас эпізод «Тлумачым». Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Ну а пачынае каманда з большай колькасцю балаў. Гэта пакуль што, падкрэсліваю, пакуль што каманда хімікі. Увага на экран. Слова «ахмістрыня». Які сэнс яно мае? Ахмістрыня – гэта спецыялістка ў галіне хімічнай прамысловасці. Жанчына, якая вядзе гаспадарку ў багатым доме. Расліна з буйнымі кветкамі, без паху. Хто, Кацярына, будзе адказваць? Адказваць будзе Настя. Наша каманда лічыць, што ахмістрыя – гэта, магчыма, будзе варыянт В. Расліна з буйнымі кветкамі без паху. Гук неправільнага адказу і ёсць магчымасць у каманды «Полымя» даць свой варыянт. Настя, хто будзе адказваць? Я. На наш погляд, ахмістрыня – гэта жанчына, якая вядзе гаспадарку ў багатым доме. Бездакорна. На падборы каманда «Полымя» зарабіла 2 балы. Ахмістрыня на сучасны лад – гэта тая самая эканомка. Другое слово для каманды «Полымя» – слова «ралля». Ралля – гэта від аўтагонак. Страва з утушанай капусты. Узаранае поле, глеба. Будзе адказваць Ілья. Мы лічым, што гэта варыянт А. Від аўтагонак. Памылачка атрымалася. Катя, хто у вас паспрабуе? Адказваць будзе таксама Настя. Мы лічым, што гэта узаранае поле, глеба. І гэта правільны адказ. Вы бачылі калі-небудзь раллю? Да. Ілля памыліўся толькі ў адным гуку, адной літары. Ралі ён палічыў, так? Ну што ж, наступнае слово для каманды хімікі – гэта слово «імпэт». Імпэт – гэта шкло ў аптычнай прыладзе. Пыл, пылкасць, імкненне. Гэта ж бытавы танец у беларусаў. Калі ласка, Кацярына, я бачу, што вы падрыхтаваліся. Хто будзе гаварыць? Паспрабую адказаць я, і мы лічым, што імпэт гэта пыл, пылкасць, імкненне. І гэта правільны адказ. Малайчына, наступнае слово «скіба»
і яно для каманды полымя. Скіба – гэта куча саломы, сена, складзеная конусам. Прычоска, пры якой валасы пастрыгаюцца па лбе. Адрезаны вялікі плоскі кавалак хлеба. Настя, хто ж будзе даваць адказ? Адказ будзе даваць таксама Ілля. Мы лічым, што скіба гэта варыянт В. Адрезаны вялікі плоскі кавалак хлеба. І вы правільна лічыце. Дзядзька падносіць ім тлустае сала, рэжа таўшчэзнымі скібамі хлеб. Чытаем у Пятра Прыходзькі. Наступнае слова, дзеяслоў, перакасаваць. Перакасаваць – гэта зрэзаць траву касой або касілкай. Накарміць смачным, пачаставаць ласункамі. Закрэсліць зусім цалкам. Будзем цікавіцца ў Каці. Хто ж будзе адказваць? Адказваць паспрабуе Настя. Мы лічым, што перакасаваць – гэта закрэсліць зусім, цалкам. Вы маеце рацыю, малайчына. І наступны дзеяслоў для каманды полымя – стрываць. Стрываць – гэта унікнуць у чые-небудзь справы, адносіны. Цярпліва аднесціся да чаго-небудзь. Напрыклад, стрываць боль. Тузануўшы, аддзяліць ад галінкі сцябла. На гэтае пытанне буду адказваць я. Мы лічым, што гэта варыянт Б. Цярпліва аднесіся да чаго-небудзь. І гэта правільны адказ. Малайчына, Настя, стрываць, цярпліва аднесціся да чаго-небудзь. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, штотыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. І яшчэ колькі слоў пра «Звязду». Яна знаёміць чытача з усімі важнейшымі аспектамі жыцця Беларусі і свету. Палітыка, эканоміка, культура, гісторыя, краязнаўства. Спектр тэм не абмежаваны. На рахунку каманды полымя 16 ачкоў. Каманда хімікі ў лідарах, у яе 28 балаў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам адкрывае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Гэта каманда полымя. Настя, зараз на экране вы ўбачыце 6 канвертаў. Яны пад лічбамі. Выберыце, калі ласка, які-небудзь. Я выбіраю другі. Другі канверт, калі ласка, пакіньце. Хоць у пятлю лезь. Знаёмы фразеалагізм? Да. Знаёмы, добра, чакайце. Спытаем у Кацярыны, які канверт, акрамя другога, даспадобы камандзе хімікі. Мы абіраем 5-й канверт. Калі ласка, пакіньце нам 5-й. Мазаць дзёгцем. Паважаныя каманды, вы абралі свае фразеалагізмы. У каманды полымя хоць у пятлю лезь, у каманды хімікі мазаць дзёгцем. Запішыце вашы фразеалагізмы і паслухайце, што трэба зрабіць. У вас будуць 30 секунд на роздум і 3 заданні. Першае. Вам трэба растлумачыць сэнс фразеалагізма. Другое. Скласці сказ з гэтым фразеалагізмам. І трэцяе. Вы мусіце згадаць сінонімы да гэтага фразеалагізма з беларускай мовы або адпаведнікі з рускай. Бачу, што падрыхтаваліся нашы каманды і першаму трымаць адказ Іллі. Калі ласка, вам слова. У нас быў фразеалагізм «хоць у пятлю ледзь». Так. Мы думаем, што яго сэнс гэта, калі няма цярпення, нічога не атрымліваецца. А скажыце, калі ласка, а ў якім становішчы звычайна, я хачу удакладніць, у якім становішчы звычайна знаходзіцца чалавек, які хоча у пятлю лезці?
Ці гаворыць так. Ён знаходзіцца ў безвыходным становішчы. У безвыходным становішчы. Вось цяпер я маю права залічыць гэты адказ і налічыць вам 3 балы. Дзякуй вялікі. Сказ, калі ласка. Нам далі шмат домашняй работы, хоць ты ў пятлю лезь. Вучыцца цяжка, усміхаецца Юля, так, з радасцю. Ну, напэўна, гэта проста сказ. Дзякуй вам вялікі, яшчэ 3 балы ў скарбонку каманды «Полымя». І, Юля, калі ласка, адпаведнікі ці сінонімы? Синоним гэтага фразеологизма мы взяли с русской мовы. Хоть в петлю лезь. Хоть в петлю лезть. Правила наши такие, что мы можем залічыць ваш адказ. Гэта адпаведнік з рускай мовы. Хоть в петлю лезь. Дзякуй вам вялікі. Ну што ж, давайте слухаць каманду хімікі. Я так разумею, што першай будзе гаварыць Анастасія. Да. Калі ласка. У нашай каманды быў фразеологізм «мазаць дзёгцем». І мы лічым, што яго сэнс гэта спасаваць настрой каго-небудзь або спасаваць якую-небудзь справу. Сапсаваць настрой або якую-небудзь справу, так? А ў якім выпадку адзін чалавек мажа дзёгцем другога? Напрыклад, калі адзін чалавек хоча як-небудзь прынізіць другога чалавека. Або зняважыць, так? Да. Ніколі не рабіце так, Настя. Аднак я залічу вам правільны адказ. 3 балы ў каманду хімікі. Так, калі ласка, сказ? Сказ адкажу я. У Мікіты нічога не атрымлівалася, а Сергей яшчэ і мазаць дзёгцем пачаў. У нейкім сэнсе можна залічыць. Дзякуй. 3 балы яшчэ. І ўрэшце Мікіта. Ложка с дегтем в бочке с медом. Вы падабралі, ну, не фразеологізм, гэта я не ведаю, прыказка, напэўна, ці прымаўка хутчэй. Толькі 5 секунд. Выпраўце сваю памылку. На жаль, няма адказу у каманды хімікі, ну не змаглі яны чамусьці прыгадаць, бо тыя фразеологізмы вы ведаеце. Абліваць грязью. Чулі? Да. Усіх сабак вешаць. Чулі? Вось. Проста не маглі згадаць. Дзякуй вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, добра гуляеце, рацыю маеце, трапныя прыклады падбіраеце. Выразы вам трапіліся цікавыя. Яны дастаткова часта ўжываюцца ў маўленні. Хай выраз «хоць у пятлю лезь» ніколі не дастасуецца да вас. А таксама ніколі не давайце падставы мазаць вас дзёгцем, бо гэты фразеологізм узнік згодна з даўнейшым звычаем мазаць дзёгцем у начны час вароты гаспадару, намякаючы гэтым самым на якую-небудзь ягоную правіннасць ці членаў яго сям'і, тым самым ганьбячы іх. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 34 і 25 ачкоў. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у наступным конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Но пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. Цытуем. Першае заданне – мудраслоўе. Працягніце прыказку і зарабіце першыя 3 балы. Спачатку падказка. Гэтая прыказка гаворыцца як парада дзейнічаць не спяшаючыся, каб не памыліцца і не выклікаць насмешак. З вялікага паспеху наробіш... Хто будзе гаварыць, Настя? Адказваць будзе Ілля. З вялікага паспеху наробіш смеху. І гэта правільны адказ. Вось цяпер 3 балы ў скарбонку каманды «Полымя». Наступнае заданне – мудраслоўе для каманды хімікі. Падказка. Не заўсёды світае, як певень. Не заўсёды світае, як певень спявае. І гэта правільны адказ. 3 баламі абмяняліся каманды. Наступнае заданне музычнае, і яно для каманды «Полымя». Увага на экран. Погоды паўднёвыя, што ім пышны платанавы гай, калі клічуць іх далі сасновыя. А вам трэба працягнуць радок. Настя, ці ёсць у вас адказ? Не. Не можаце.
Магчыма, не вывучалі ў школе гэты верш. Гэта песня на вельмі вядомы верш. Ну, спытаю у Кацярыны, ці ёсць адказ у вас? Паспрабуй адказаць Мікіта. Калі клічуць іх далі сасновыя і... Прыгожы бярозавы гай. На жаль, Мікіта, гэтак таксама можна спяваць, аднак словы ў песні не такія. Давайте паслухаем, як жа спяваў Валерый Скаражонак. Что иные погоды полдневые, что им пышный платановый гай, коли кличут их дали сосновые и озерный рябиновый край. Ну што, давайте спытаемся у каманды «Полымя», як жа называлася гэтая песня. Ну, гэта вы павінны ведаць. Песня называлася «Жураўлі на палесе ляцяць». А вось тут вы, малайчына. 3 балы ў вашу скарбонку. Песня, музыка Ігора Лучанка, словы Алеся Ставера. Дзякуй вам вялікі. Цяпер музычнае заданне для каманды «Хімікі». Увага на экран. Здоровы, живите богато, а мы объезжаем до дому, до хаты. Зеленой крови мы нажалать будем. І ўсё. Вам трэба працягнуць радок. У зялёнай дуброве мы начаваць будзем, А родны дом ніколі не забудзем. Ну, вось цяпер я адчуваю, што вам не даводзілася спяваць гэтую песню. Прабачце, паслухаем Насцю і яе каманду. Ці ёсць у вас адказ? У нас няма адказу. Нема адказу. Давайте паслухаем, як жа спявалі песняры. Живите богато, а мы объезжаем до дому, до хаты. Зеленой крови мы нажалать будем, и ваша ласкива не забудем. Зеленой крови мы нажалать будем, и ваша ласкива не забудем. Зразумела? Запомніце гэтую песню, вывучыце, калі ласка, яе на памяць, бо гэта класіка. Я толькі дадам, што песню «Бывайце здаровы» увогуле лічаць народнай, аднак у яе ёсць аўтары. Музыка Ісаака Любана, а словы Адама Русака. Наступнае заданне паэтычнае для каманды «Полымя». Шмат было такіх народаў, што страцілі найперш мову сваю. Так як той чалавек прад скананнем, которому мову займе, а потым і зусім замёрлі. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. І вам трэба працягнуць гэты радок. Калі ласка, Насця. Гэтыя радкі мне вельмі знаёмыя, але я не магу адказаць. І ніхто з каманды таксама. А давайте спытаем у каманды «Хімікі». Таксама знаёма, але мы не памятаем. Магчыма, не вучылі ў школе, а вось гэтыя словы. Пазнаюць людзей ці па гаворцы, ці па адзежы, хто якую носе. Отож гаворка, язык і ёсць адзежа душы. А вось цяпер вам знаёмыя словы, так? Пытаюся, што гэта за твор, што гэта за прадмова і хто яе аўтар? Што за радкі нам скажа Юля, а аўтара назаве Ілья. Дзякуй. Юля, слухаю. Гэта радкі з прадмовы да зборніка «Дудка беларуская». І гэта правільны адказ. Засталося назваць аўтара зборніка «Дудка беларуская». Ілля, калі ласка. Гэта Францішак Багушевіч. Беспамылкова. Малайцы, паглядзіце на экран партрэт Францішка Багушевіча. Ну што ж, паважаная каманда «Хімікі», для вас паэтычнае заданне. О, Беларусь, моя калыска, жыццё маё, прытулак мой, з гарачаю любоўю нізка. Працягніце радок. Ці ёсць у вас адказ? Знаёма, але ж не памятаем. На жаль, а другая каманда, каманда «Полымя»? Ёсць. Ёсць адказ у вас. Будзем слухаць, хто будзе, Насця, гаварыць? Юля. Юля, калі ласка. О, Беларусь, моя калыска, жыццё маё, прытулак мой, з гарачаю любоўю нізка схіляюсь я перад табой. Малайцы.
Малайчынка на падборы зарабіла 2 балы. Дзякуй вялікі. Ну, пытаюся у каманды хімікі, хто аўтар гэтых радкоў і як называецца верш. Верш назове Мікіта, а я назову аўтара. Вы ведаеце. Добра, Мікіта, калі ласка. Назва гэтага верша «У Беларусь моя калыска». Вельмі часта у беларускіх паэтаў вершы так і называюцца па першым радку. Дзякуй вам вялікі. Аўтарам з'яўляецца Пятро Глебка. І гэта правільны адказ. Малайчына, Каця. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда хімікі. У іх 43 балы. У скарбонцы каманды Полымя 39 ачкоў. Паважаныя гульцы, хай у вас часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.